Ціхая мелодыя, як першы ўздых дзіцяці, палілася. Ідзе, вядзе некуды у засветныя разлогі чыстага лірызму. Маладая душа верыць у шчаслівыя далі, узнімаецца, рвецца да іх смелым лётам, мераць у яе адзін за другім громы абману, зла, змагаецца з цёмнымі сіламі прозы, б'е скрыдламі ў нябесныя скляпенні паэзіі. Бой даходзіць фазы смерці і жыцця. Белая шата паволі пакрываецца крывавай расою. Скрыдлы апускаюцца, і ўжо смяртэльна раненая моладасць плача, стуліўшыся ля варот шчыльна зачыненага раю шчасця. Вялікая трагедыя схоплена тонамі, шэпча зялёнка, тулячыся губамі да поруча крэсла. Ля-пля-пля! Латашыць далонямі публіка. Шалёная тэхніка, тэмперамент галдзяць. Артыст стаіць з апушчаным смычком, прыціскаючы да грудзей скрыпку, бо яшчэ апошнія тоны толькі адыходзяць ад струн. Ля-пля-пля! Па-хамску дабівае рэха тхнення слова Божага. Зялёнка закрывае вочы, каб дагнаць скрываўленага лебедзя песню. Плачуць у вачах зялёнкі свежыя росы на пракосах. Папараць кветка расцвітае. Зялёнка бяжыць успамінам да сваіх дзіцячых днёў, як кароўкі пасвіла на пожні, а маці сухотніца калыхала малога брата сухотніка пад снапамі зжатага жыта. З і зноў пачаў з ляцяць з-пад смычка галоўкі чырвоных сцятых руж, а артыст упінаецца ўсё вышэй, вышэй, па скалах, каменнях уводзіць у пустыню, спаленую сонцам, засыпаную пяском. Пустош.